Мы бачым, што ў нашым наступнае пытанне дэмакратычным руху склалася сітуацыя, калі лідарка фактычна прызнана нязменнай, пакуль яна сама не вырашыць сысці. Але як гэта стасуецца з прынцыпамі дэмакратыі? Ці маем мы права пасля гэтага ўвогуле павучаць кагосьці дэмакратычным каштоўнасцям, калі ў саміх няма ні змяняльнасці, ні празрыстых працэдур? Ці не ператвараемся мы ў люстэрка таго самага рэжыму, з якім змагаемся? Конец пытання. Ну, чалавек, які задае такое пытанне, ён не адзіны, такіх пытанняў задаюць шмат хто, да? І я скажу гэтым людзям, у тым ліку аўтару гэтага пытання: вы нічога не разумееце ў дэмакратыі. Дэмакратычнымі краінамі з'яўляюцца, напрыклад, Швецыя, да? Ці Великабританія. Ну, попробуйте змяніць караля Великабританії, і там каралеву, якая была перад ім і шмат дзесяцігоддзяў займала адно і тое ж месца.